Вялікдзень з'яўляецца адным з галоўных рэлігійных святаў, якое нясе з сабой святло, дабро, веру, надзею і любоў. Гэта свята радасці ад таго, што Хрыстос уваскрос, каб зноў вучыць, дапамагаць, накіроўваць, падказваць чалавецтву верны жыццёвы шлях. Вялікдзень займае важнае месца ў жыцці кожнага чалавека. Мы вяртаемся да нашых вытокаў, да веры, якая жыве ў нашай душы, аб'ядноўвае, дапамагае і дорыць надзею. І таму гэтае свята для нас даўно стала адным з самых важных. Хвала Христу! Дорогі брати і сестри, ми, віруючі люди, рихтувалися через 40 днів на те святи, коли Пан Єзус у вас крос, на той раніцю, коли будем ждать, щоб встречиться з Паном Єзусом, щоб Пан Єзус нашим родинам, всім сім'ям, уделил своего благословенства. Живем на Беларуси, это наша ичина. Все бы мы хотели быть здоровыми, счастливыми. Все бы мы хотели, чтобы был покой на этой земле. И все зависит от Бога. Бог дал нам житё, закон указатель заповеди. И Бог от каждого из нас зажондат чоту. На этой земле оставим все, что имеем. Бог дал нам все до послугивания, ничего не наше. Желаю вам и себе, чтобы Пан Иисус дал нам ласку, чтобы мы открыли свое сердце, чтобы мы на этой земле хорошо подрыхтовали себя до вечности, до смерти, чтобы мы всегда помнили, что наше житие не кончается смертью, что наше житие только przemienia się, a życie już wieczne ja. Panie Jezu, prosim Ciebie, czekajem, rychtujem się do tej ranicy. Udziel wsiem swojego błogosławieństwa. Udziel błogosławieństwa naszemu rajonu, na Strawczyźnie, gdzie żyjemy. Udziel błogosławieństwa całej naszej Białorusi. Udziel błogosławieństwa wsiem chorym, cierpiącym, którzy płaczą. Udziel błogosławieństwa wszystkim rodzinom, ojcom, matkom, ich dzieciom, wnukom, prawnukom. Udziel błogosławieństwa wszystkim, którzy w naszej ojczyźnie. Святкаванне Вялікадня пачынаецца з удзелу ў велікодным набажэнстве. Яно цалкам асаблівае і адрозніваецца ад звычайнай царкоўнай службы. Яно лёгкае і радаснае. Звычайна ў храмах велікодная імша пачынаецца апоўначы, але лепш прыйти туды загадзя, каб не апынуцца за парогам, бо церквы і касцёлы ў велікодную ноч перапоўнены вернікамі. Вялікдзень хрысціяне святкуюць ужо 2000 гадоў. Звычаі і традыцыі перадаюцца з пакалення ў пакаленне. Гісторыя гэтага светлага свята захоўваецца стагоддзямі. Яе трэба памятаць і шанаваць. Так, на працягу некалькіх тыдняў святкавання Вялікадня, асабліва на першым яго тыдні, самым урачыстым, людзі ходзяць адзін да аднаго ў госці, дораць фарбаваныя яйкі і кулічы, гуляюць у велікодныя гульні. Адным словам, радуюцца таму, што могуць жыць на гэтай прыгожай зямлі, дзякуючы вялікай міласэрнасці Божай і яго нясканчаемай любові да чалавека. Христос воскресе! Дарагія нашы прыхажане, поздравляю з праздником Христова воскресення. Закончился Великий пост, поприще Великого поста. Все мы с вами вместе постили, посещали богослужения великопостные. И теперь в последние дни поста Великого мы с вами вместе сострадали Спасителю и с Ним вместе сораспинались. Всех поздравляю с праздником Светлого Воскресения Христова. Дай Бог, чтобы эта радость Воскресения Христова вошла в каждый ваш дом, в каждую вашу семью и всех осенила своей благодатной спасительной радостью. Воистину воскресе Христос! На пасхальнай літургіі усе вернікі імкнуцца прыняць Ісуса ў сваё сэрца, а пасля таго, як скончыцца служба, яны вітаюць адзін аднаго словамі «Христос уваскрос», «Сапраўды уваскрос». Святкаванне Вялікадня працягваецца 40 дзён, роўна столькі, колькі Христос з'яўляўся сваім вучням пасля воскресення. Потым адбылося ўзнясенне Ісуса да Бога Айца. Але яго нялёгкі шлях дапамогі людзям, міласэрнасці і любові не скончыўся. Наадварот, мы кожны дзень можам адчуваць на сябе вялікую падтрымку Ісуса Хрыста і дзякаваць яму за свой дабрабыт, за сваё здароўе і за сваё жыццё.